Добрый дзень, паважаны мой слухач. Сёння я буду чытаць казку з кнігі Кашалёк Жорава. Беларускія народныя казкі. А называецца казка «Каток залаты лабок». Жылі-былі дзед з бабай. Жылі яны вельмі бедна, ні насіць няма чаго, ні варыць. Вось баба і кажа дзеду: «Возьми, деду, топорок, поедь у лясок, сячы дубок, завязи на базар, продай и купи муки, спячом хлеб». Сабраўся дед, паехаў у лясок, пачаў секчы дубок, выскачыў з дуба каток. Залаты лабок, залатое вушка, сярэбранае вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мрр, дед, што табе трэба? Ды вось, каточак, мой голубочак, паслала мяне баба секчы дубок, завесці на базар, прадаць і купіць мукі на хлеб. Мрр, едь, дед, да хаты, будзе ў вас мука, мрр. Прыехаў дед да хаты, ажно ў яго мукі поўны засек. Спякла баба хлеб, сама наелася, деда накарміла і кажа яму: «Не шкодзіла б цяпер і заціркі наварыць, ды солі няма. Возьми-ка ты, деду, топорок, поедь у лясок, стукни ў дубок, ці не выскачыць каток. Папрасі ў яго солі». Узяў дед топорок, поехаў у лясок, стукнуў у дубок. Выскачыў каток. Залаты лабок, залатое вушка, сярэбранае вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мрр, дед, што табе трэба, мрр? Ды вось, каточак мой голубочак, хлеб ёсць, а солі няма. Мрр, едь, дед, да хаты, мрр, будзе соль. Прыехаў дед да хаты, ажно ў яго солі цэлая дзежка стаіць. Наварыла баба заціркі, сама наелася, деда накарміла і кажа яму: «Ну, добра б было б зараз і капусты паспытаць. Вастры, деду, топорок, едь у лясок, стукні ў дубок, ці не выскачыць каток, залаты лабок. Папрасі ў яго капусты». Навастрыў дед топорок, паехаў у лясок, стукнуў дубок. Выскачыў каток, залаты лабок, залатое вушка, сярэбранае вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мурр, дед, мурр, што табе трэба? Ой, ды вось, каточак мой голубочак, хлеб ёсць, соль ёсць, капусты няма. Мяу, дед, едь, дед, да хаты, будзе капуста, мурр. Прыехаў дед да хаты, а ў яго капусты поўная кадушка. А баба зноўку кажа: «Ай, як добра! Вось каб цяпер яшчэ сальца, мы б з табой капусты наварылі, сальцам заправілі. Не палянуйся, деду, возьми топорок, поедь у лясок, стукни ў дубок, ці не выскачыць каток, залаты лабок, папрасі ў яго сальца». Узяў дед топорок, поехаў у лясок, стукнуў у дубок. Выскачыў каток. Залаты лабок, залатое вушка, сярэбранае вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мурр, деду, дед, што табе трэба, мурр? Ой, ды вось, каточак, мой ты голубочак, просіць баба яшчэ сальца да капусты. Мурр, добра, дед,
едь да хаты. Мур, будзе і сала. Прыязджае дзед да хаты, а ў яго сала цэлы кубелец. Наеліся старыя капусты з салам. А раніцай баба і кажа: ну што ж, харчоў у нас зараз хапае. Самы час пра будучае паклапаціцца. Хочацца мне, каб ты стаў старастам, а я старасці хай. Давай, дзед, едь да катка. Прыехаў дзед у лес, стукнуў дубок. Выскачыў каток, залаты лабок, залатое вушка, сярэбранае вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мур, дзед, мур, што табе трэба? Ды вось, каточак, мой ты голубочак, хоча мая жонка стаць старасціхай, а мяне зрабі старастам. Мур, едзе да хаты, мяу, збудзецца ваше жаданне. Праз некаторы час зноў пасылае баба мужа ў лес да катка. Захацелася ёй стаць шляхценкай, а дзеда хоча бачыць шляхціцам. Навастрыў дзед тапарок, паехаў у лясок, стукнуў дубок, выбег каток, залаты лабок, залатое вушка, сярэбранае вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мяу, дзед, што табе трэба? Мр. Ды вось, каточак мой голубочак, хоча моя баба, каб я стаў шляхціцам, а яна, каб была шляхцянкай. Едь, мр, дзед да хаты, будзе так, як вы просіце, мяу. Дзед прайшоў, месяц прайшоў. Зноў баба пачынае размову з дзедам. Надакучыла мне самой гаспадарку весці, хачу стаць пані, а ты станеш панам. Едь у лес да катка, няхай пастараецца. Навастрыў дзед тапарок і адправіўся ў дарогу. Спыніўся каля дубка, пастукаў па ім тапарком. Выскачыў каток, залаты лабок, залатое вушка, сярэбраная вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мр, дзед, што табе трэба? Ды вось, каточак мой голубочак, хоча моя баба, каб стаў я панам, а яна пані. Мур, едь дзед да хаты, мяу, будзе як вы панамі. Прыехаў стары да хаты і не пазнае сваю маленькую хацінку з падслепаватымі вокнамі. Стаіць перад ім прыгожы дом, золатам ззяе на сонцы дах. У акне ў багатым адзенні сядзіць яго баба, аддае загады. Усё ў цябе зараз ёсць. І хлеб, і да хлеба, і слуг поўна хата, кажа дзед бабе. Панам жыць добра, адказвае жонка, а царам яшчэ лепш. Едь, дзядок, у лес, папрасі катка, каб дапамог мне стаць царыцай, а табе царом. Няма чаго рабіць. Навастрыў дзед тапарок і падаўся ў лясок. Пастукаў дубок. Выскачыў каток, залаты лабок, залатое вушка, сярэбраная вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. Мяу, дзед, што табе трэба? Ды вось, каточак мой голубочак, хоча баба, каб я стаў царом, а яна царыцай. Незадаволена замурлыкаў кот, павастрыў кіпці аб дрэва і нарэшце сказаў: едь да хаты, дзед, будзеце вы царамі, мяу. Ну, цяпер баба нарэшце супакоіцца, думае дзед. Вярнуўся ён да хаты і вачам сваім не верыць. Перад ім палацы белакаменныя, перад уваходам у іх стопіліся міністры, пасля замежныя, чакаюць, калі ім да царыцы паклічуць. Памкнуўся быў дзед зайсці ў палац,
Але дзе там наляцелі слугі, схапілі яго пад рукі, павялі ў людскую, загадалі сядзець ціха і чакаць указання царыцы. «Дык царыца ж гэта моя жонка, а я цар», – пачаў быў дзед, але атрымаў па загрыўку. На шум сама царыца з'явілася у беласнежным уборы. На нагах пантофлі на высокіх абцасах, на галаве карона, зіхацяць, пераліваюцца на ёй каштоўныя камяні. «Ну вось, і сталі мы з табой, баба, царамі. Дзякуй катку», – перамінаючыся з нагі на ногу, пачаў дзед. Але царыца з насмешкай паглядзела на мужа і строга загадала: «Зараз жа едзь у лес да катка. Скажы ему, што хочам стаць я багіняй, а ты богам». Не насмеліўся дзед пярэчыць строгай царыцы, паехаў у лес. Стукнуў тапарком у дуб, выбягае каток, залаты лабок, залатое вушка, сярэбраная вушка, залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, залатая лапка, сярэбраная лапка. «Мурр! Што табе яшчэ трэба, дзед?» – пытаецца каток. «Ды вось, каточак мой голубочак, хоча моя баба, каб я стаў богам, а яна багіняй». Нічога не сказаў каток, залаты лабок, толькі зыркнуў вачыма і знік. Прыехаў дзед да хаты і бачыць, стаіць на тым месцы, дзе быў царскі палац, маленькая хацінка. Перад уваходам у яе сучка ляжыць. Злез дзед з павозкі і сам ператварыўся у сабаку.